У Ваўкавыскім районе зафиксованы факт травмирования рабочего. Таки отбылся на одном из мясцовых предприемств. По дадзеных следства, вечером 16 красавіка 32-годовый мужчина выконывал ремонт кормоздробняльника. Подчас работы ногу рабочего затягнула внутрь механизма. Зараз вядома, што мясцовы жыхар з тэрыторыі прадпрыемства быў шпіталізаваны ў непрытомным стане. Следчыя з прыцягненнем спецыялістаў камітэта судовых экспертыз па Гродзенскай вобласці правялі агляд месца здарэння. Была ўзята неабходная дакументацыя, а таксама запіс з камер відэаназірання. Былі апытаны сведкі, прызначана судовая медыцынская экспертыза. По факце Ваўкавыскім райаддзелам следчага камітэта вядзецца праверка для ўстанаўлення ўсіх абставін здарэння.